Раздзел 4. Было вельмі позна, але ўсё не пачыналі. Усё збіралі людзей. У пакоях ужо густа вісеў дым, і ўсё часцей чуліся недовольныя галасы. «Даколь жа это ждаць? Ці да рання?» Нарэшце дзверы з парашчынага пакоя расчыніліся, і ў іх паявіўся заклапочаны Барыс, за ім Дубадзел, важны і вельмі энергічны. За імі выйшлі стрыманы цвёрды ў хадзе башлыкоў, спакойны, нібы бесклапотны Апейка, сабраны нацяты Гайліс, сціплы Міканор. Апошнім, вінавата горбячыся, ступаў Чарнаштан. Гоман, што прабіваўся там-сям, адразу апаў, але ў суседнім пакоі хтосьці гаманіў. На яго кінуліся нецярплівае шыканне, галасы: «Ціхо вы там! Пачынаецца ўжо!» Пад гэтыя гукі Барыс зайшоў за стол. «Так є прапанова выбраць прэзідіум», аб'явіў ён у цішыні. Барыс прачытаў з лістка паперы спіс, спрэчак не было, прагаласавалі. У тым, як стрымана ўздымалі рукі, як пільна маўчалі, чакаючы далейшага, адчувалася, што насцярожанасць яшчэ павастрэла. З маўклівай насцярожанасцю сачылі, як заходзілі за стол, сядалі Гайліс, Апейка, башлыкоў. Нават на сваіх аднавяскоўцаў, што ішлі ў прэзідыум, глядзелі недаверліва. «А вы, цётко Мар'я, чаму не ідзеце?» паглядзеў Барыс у пакой. «А чаго? Я там не бачыла», адказала Ечыха. «Выбралі, значыць, трэба ісці?» Ечыха адрэзала: «А я не хочу». Ускінуўся, адразу аціх смех. Барыс намерыўся ўступіць у спрэчку, але Апейка даў знак: «Не трэба. Пачынай сход». Барыс трымаўся, помаўчаў, настроіўся на іншы лад. «Вот што мы нарабілі з вамі, дзядзькі і цёткі», пачаў ён засмучона такім тонам, быццам запрашаў усіх раздзяліць агульную вялікую бяду. «Нарабілі такое, што на ўвесь раён шум пайшоў. Всё раённае кіраўніцтва кінула другія справы і зразу прыбыло к нам у глінішча. На ўсё глінішча мы палажылі пляму перад цэлым раёнам. Просто сорамно глядзець у вочы людзям. Што пра наша глінішча? Ну, ідзе такая слава. Што ў нас такі несазнательны народ? Трэба думацца, пакуль не позно». «Хто яшчэ хоча сказаць?» павёў ён вачыма па зале. «Дай мне», устаў з падаконніка Дубадзел. Яшчэ да таго, як Барыс даў згоду, Дубадзел рушыў да стала прэзідыума. Момант стаяў моўчкі сярод нацятай цішыні. Выцягнуў шыю, ускінуў галаву, рашучы, адважны. «Граждане, а также гражданки села Глінішча, і асобенна калхознікі, якія ўчора забралі сваю маёмасць і тым самым выйшлі з калхоза «Рассвет». Голас яго быў поўны настойлівасці і закліку. Нервова абцягнуўшы зашмальцаваны картовы пінжачок, Дубадзел, востраплечы з касцістым тварам, на якім крывіўся, торгаўся сіняваты шрам, імкліва кінуўся ў наступ. Тут уже ў сваім выступленні Барыс Казаченко, які выступаў перада мной, правільна сказаў, што вы сваім учарашнім паступкам паклалі пляму на ўсё сяло. Але ён не сказаў,
што эта пляма, якую вы ўчора паклалі, легла не толькі на ваша сяло, а легла яна і на ўвесь сельсавет, Алешніцкі сельсавет, а также і на ўвесь Юравіцкі район. По сваім паступкам, усім тым, што вы зрабілі, а именно тым, што вы самавольно расхваталі ў прошлом частных коней і кароў, а также свае ў прошлом частныя калёсы, плугі, бароны і ўвесь іншы абагулены інвентар, вы паказалі ўсяму народу, якое ў вас яшчэ мужыцкае, не калхознае нутро, якое думае толькі пра сваю выгаду, і якому напляваць на тое, што робіцца ў перадавом нашым раёне і ў нашым окрузе, а также ў нашым Савецкім Саюзе, які ў даны момент акружаны з усіх бакоў рознай буржуазіяй, а именно гэтая буржуазія стараецца з усіх сіл задушыць наш Советский Союз. А что именно? Стараются, чтоб сорвать нашу пятилетку, нашу индустриализацию и коллективизацию, якія наносять ёй смертельный удар. Дубадзел гаварыў амаль без прыпынку, усё высокім голасам, вінаваціў, заклікаў. Па тым, як ён гаварыў, адчувалася, што для яго не так важныя самі словы, думкі, якія ішлі часта без ладу, паўтараліся, колькі тон прамовы, той запал, якім ён не даваў прытухаць не на секунду. От рэжа, як рэпу грызе, сказаў нехта каля Ганны ў прыцемку калідора. Яна ўлавіла ў голасе непрыхільнасць. Стараецца, адгукнуўся хтосьці іншы, хрыпаты, прастуджаны, прапіўся, паляцеў сельсавета, так цяпер са скуры лезе. Начальство ж унь побач сядзіць, заўважыць можа. Ты глянь, аж ахрып, і патыліца умокла. Патыліца, праўда, мокла ад поту. Дубадзел нецярпліва раз-пораз выціраў яе далоняй, і хрып, што далей, то больш. Усё часцей вымушаны быў прыпыняцца, пракашлівацца, але і не думаў канчаць гаворку. Ганна не першы раз дзівілася яго настойлівасці і упартасці. Здзіўленне яе, як і ў тых, што смалілі цыгаркі побач у прыцемку, было не толькі без якой-небудзь спагады, а рэзка непрыхільным. За ўсім тым, што гаварыў Дубадзел, увесь час адчувала яна жывога яго, даўно ўжо і непрыемна знаёмага ёй. Даў жа Бог сілу чалавеку і зацятасць, думала яна з насмешкай, цярпліва чакаючы, калі ж ён зможацца. Водзячы вострым позіркам па тварах людзей, што сядзелі ў пакоі, яна бачыла, што многія з іх таксама амаль не слухалі і чакалі таго ж самага. Вельмі ж добра вядома была ўсім асоба гарачага прамоўцы. Яна захацела пабачыць, як слухае Дубадзела башлыкоў, але з калідора відна была ёй толькі спіна. Всё ж яна суцешыла сябе. Таго не правядзе, пэўне. Я ты бачыў ужо такіх. Не інакш. Гайліс пасля Дубадзела загаварыў, здалося, незвычайна спакойна, ціха. Выпрастаны, у вайсковым кіцелі, з акуратна зачасанымі назад русявымі валасамі, стаяў ён за сталом і нехапатліва, старанна вымаўляючы кожнае слова, выразна выказваючы кожную думку, разважаў. Былі
недахопы у работе. Это правда. Были. И недахопы немалые. Вялікія. Людзі ў калідоры ў пакоях глядзелі моўчкі, пільна чакалі. Ён жа спакойна, важка клаў нібы цагліны. Честные люди работали, а получили мало. 200 граммов за день – это не получка. Килограмм картошки тоже не получка. Не получка, выдыхнул хтосьці побач з Ганнай. Правильно. У калідоры ў пакоях завірыў схваляваны гарачы гоман. Гайліс нерухома, быццам безуважна, пастаяў, перачакаў яго. Мало кармоў нарыхтовано. Павёў ён тым жа роўным важкім голасам. Скотину весной не будет кормить чым. Соломой кормить трэба будет. Скотина будет голодать, это уже видно. Кожнае слово латыша адгукалася сярод слухачоў неспакойным гулам. У калідоры так гаманілі, што Ганне цяжка было слухаць. Хтосьці з мужчын не вытрываў, крыкнуў: «Тихо, бо вы!» Слухаючы, як слова за словам строгі латыш маляваў невясёлае становішча ў калгасе, як рос нядобры гул, Башлыкова, адзначыла Ганна, нецярпліва павярнуўся да Гайліса. Відаць, быў нездаволены кірункам яго выступлення, але Гайліс не заўважаў ці не хацеў заўважаць башлыкоўскага позірку, вёў і вёў гаворку пра бядоты няўдалага калгаса. Толькі дамаляваўшы становішча, спыніўся. Конечно, тут дым без огня не бывает, нібы падумаў ён услых. Ёсць усякія прычыны. Вина есть. Виновато кіраўніцтва калгасам. Правление, старшыня калгаса, товарищ Чарнаштан. Это правильно. Але... Голас Гайліса памацнеў, набраў упартасці. Вінаваты не толькі яны. Не адно кіраўніцтва, вінаваты і вы, самі калгаснікі. Ён перачакаў гоман нездавальнення. Які ўраджай сабралі? Ён глядзеў у залу, як суддзя. Чакаў адказу. Адказаў Барыс Казаченка. Жыта 4,5 центнеры з гектара, картоплі 230 пудоў. Вот. Это не урожай, заявіў Гайліс. Чаму так получилось? Ён абвёў вачыма прыціхлы пакой, патрабаваў адказаць. Все маўчалі. Адказаў сам. Так получилось тому, что погано орали, погано сеяли, погано убирали. Работали не так, як на сябе, а як на паноў. У цемры калідора завязалася нейкая спрэчка. У класе зноў рос гоман, але Гайліс не зважаў, вёў сваё. Много добра пакралі зладзеі, а нікога не поймалі. Гайліс судзіў непахісна. У калгасе не было парадку, дысцыпліны. А без парадку, дысцыпліны няма работы. Або ёсць паганая работа. Ён заявіў горача, у калгасе павінна быць добрая дысцыпліна, і трэба працаваць як на сябе, а не як на паноў. Скончыў, нібы распарадзіўся. Трэба вярнуцца ў калгас, умацоўваць яго.
Калі ён сеў, у абодвух пакоях хвалямі хадзіў гоман, гаманілі ў калідоры каля Ганны, зацята зыркалі цыгаркамі, гоман быў чулаганна больш нездаволены, але Гайліс хоць бы варухнуўся за сталом. Устаў Барыс. Здаецца, багато ахвотнікаў выступіць паявілася. У голасе яго была кпіначка. Так хто хоча сказаць слово? Гоман пачаў хутка сціхаць, вочы амаль усіх скіраваліся да Барыса, але ніхто не прасіў слова. Няўжо няма нікога? Зноў з кпінкай здзівіўся Барыс. Столькі ж унь гуло! Няхай начальство гаворыць! Крыкнуў задзірліва худы з кепачкай на макаўцы. Начальство ўжо гаварыло. Добра было б паслухаць трохі і народ. Паслухайце вы! Унізаўся злосна галасок. Аге! Зноў пайшоў нядобры гоман. Барыс аб'явіў, што выступіць Міканор, сакратар алешніцкай парт-ячэйкі. Міканор устаў, няёмка сутуліўся сярод гоману, тады як Барыс прасіў сціхнуць, паслухаць. Уже і куранёўцы вучыць будуць, мацюкнуўся хтосьці ў прымцемку. Ой, не кажы, усе лезуць. Ганна ад неспадзяванай прыкрасці стаілася, пачырванела, тоячы крыўду з асаблівай раўнівасцю сачыла за Міканорам. Нібы яму трэба было абараніць гонар не толькі свой, а і яе, і ўсіх куранёўцаў, адчула яго раптам самым блізкім сабе. Адзін ён быў тут з яе роднага кутка, з яе маладосці. Міканор пачаў таксама з дакору. Все глядзелі на глінішч, як на перадавую вёску, як на прыклад для іншых, на які трэба ўсім раўняцца. А выйшла так, што глінішчы паказваюць цяпер прыклад таго, як не трэба рабіць. Вот ты і пакажы, перабілі яго. Барыс адразу моцна застукаў па стале, загадаў не перабіваць. Міканор перамаўчаў вокліч, маўкліва сцярпеў яго, нібы не захацеў увязвацца ў спрэчку. Калгас распусціўся. І гэта ў такі час, калі алешніцкі сельсавет у цэлым павярнуў на новую дарогу. Калі ў нас, не сакрэт, ёсць немалыя поспехі, асабліва ў калгасе, камунар і іншых. Апярэджваючы гоман, што стаў расці, Міканор тут жа адзначыў разважліва. Канешне, у нас ёсць і калдобіны, і ў другіх, бывае, нягладка ўсё ідзе. Ён доўга гаварыў пра тое, як цяжка было спачатку наладжваць калгас у куранях, і як не ладзілася раней у камунары. За гэтым стаў расказваць пра тое, што трэба сельсавету зрабіць у гэты год, гаварыў пра ўсё, што прыходзіла ў галаву, раскідана і дзіўна для яго, няўпэўнена. Слухаючы яго, Ганна адчувала, што гісторыя гэта з глінішчанскім калгасам вельмі прыгнечвае яго, што ён не верыць, нібы сход можа паправіць штосьці. І гаворыць толькі таму, што трэба гаварыць па абавязку. Ганне спадабалася, што ён адчуваў настрой людзей і не задзіраўся, як звычайна ў куранях, гаварыў стрымана, сціпла. За ім Барыс звонкім давольным голасам аб'явіў: «А зараз выступіць наша настаўніца Параскева Андрэевна Дорожка». Параска пайшла да стала сваёй лёгкай пругкай хадою,
ледь паводзячы звыкла плячыма з вясёла ўзнятай галавой. Упэўнена паклала руку на край стала, з узнятай галавой павяла позіркам па пакоі. Ганна бачыла. Проста в ачавіткі адбылося незвычайнае. Хмурныя, недаверлівыя твары па ўсім пакоі яснелі. Вочы глінішчанцаў глядзелі з прыхільнасцю і цікаўнасцю. «От тут Барыс сказаў», — кіўнула яна на Барыса, — «сказаў зараз выступіць настаўніца. Я настаўніца. Я чалавек, якому па закону трэба вучыць. Мяне для гэтага рыхтавалі. Мне для гэтага далі многа розных парад». Параска ўсё трымалася таго ж даверлівага, вясёлага ладу. Вядома, могуць знайсціся такія разумныя людзі, якія скажуць, што я не наогул настаўніца, а школьная настаўніца. Што мая задача адна — вучыць школьнікаў, ды яшчэ школьнікаў пачатковай школы самых малых. Але так могуць казаць толькі людзі, якія носа не высоўвалі з горада, не ведаюць, хто такі настаўнік у вёсцы. Настаўнік у вёсцы і кум, і сват, і чорту брат. Павінен умець навучыць усяму, і малога, і старога. Ён не можа сядзець толькі ў школе і не бачыць таго, што робіцца на вуліцы. І от я таксама. На стале кожны вечар гара сшыткаў. Стараюся не сядзець толькі ў школе. Адкладваю сшыткі на ноч, выходжу ў сяло. Паглядзець, што хто робіць. І што наогул у нас робіцца. І от я і цяпер гляджу і стараюся разабрацца, што ж гэта ў нас робіцца. Ганну не дзівілі ні бойкасць, ні знарокавая Парашчына шчырасць. Ведала добра Параску, бачыла, што Параска недарэмна старалася падступіцца. Па калідоры, па пакоі ішоў згодны, прыхільны гул. Жанкі ўздыхалі, ківалі галовамі. Праўду, кажа, хадзіла, глядзела, памагчы старалася. Бачыла я, як гаравалі, бедавалі ўсе. І дзядзька з метро, і цётка Мар'я, і цётка Гечыха, і ўсе іншыя. Бачыла, як гаравалі, і думала сабе: няхай цяпер цяжка, потым лягчэй будзе, наладзіцца. Быць не можа, каб не наладзілася. У іншых жа ідзе на лад. Чаму ж у нашых не наладзіцца? Хіба ж нашы горшыя, як другія? Хіба ў нашых рукі горшыя? Ці рабіць яны не прывучаны? Ці не такія разумныя? Параска пашкадавала. А вось жа не выйшла ў нас. Чаму? Ганна пільна чакала. Што яна далей скажа, як павядзе далей? Параска не адказала адразу, толькі шчыра, разумна адзначыла: я ведаю, кожнаму з вас баліць. І мне таксама баліць, вельмі баліць. А калі баліць, то хочацца крычаць, а не думаць. Але не трэба і гарачыцца вельмі. Параіла яна. Трэба падумаць добра. Падумаць, што зрабіць, каб паправіць усё, што не так. «Думай, не думай, адна трасца!» перабіў яе нечы безнадзейны басок. «Відаць, Гечыхі, паламалася ўсё. Сам чорт не разбярэ. Ай, няма чаго папраўляць. Не збівай хоць ты, Параска. Я хіба кажу, што гэта лёгка?
Баліць, кажу, і мне. Трудно гэта. Я кажу, што не трэба гарачыцца, падумаць цвяроза трэба. Яна гаварыла і цяпер са шчырасцю і спагадай, з вопытнай дасведчанасцю, але яе ўжо, як і Міканора, не раз перабівалі, слухалі нязгодна. Спрачаліся, праўда, мякка. Стрымлівалі, відаць, даўняя пашана да паразкі і яе спачувальная далікатнасць. Всё ж яна, хоць і хавала гэта, было відаць Ганне, трымалася няўпэўнена, бянтэжылася, збівалася ў гаворцы, нялёгка знаходзіла доказы. Яна заўсёды такая знаходлівая, хуткая. Апейку сустрэлі насцярожанай увагай. Ён жа падняўся ленавата, з нейкай нядбайнасцю хіліў галаву, ва ўсёй постаці была дзіўная расслабленасць. Была ў нас калісьці гісторыя. Мірна, паблажліва загаварыў ён. Загаварыў так, быццам вагаўся. Гаварыць ці не гаварыць? Я быў тады смаркачом, чужыя агароды правяраў. Пажаніліся ў нас хлопец з дзеўкай. Ён быў наш, праз 2 хаты жыў, Іван, канешне, зваўся. А дзеўка з-за ракі, з Барбарова, Алена. Ён пальцам будзённа пачасаў макаўку. Успомнілася, от і гаворыць. Вочы глядзелі на яго збольшага спакайней, дзе-нідзе з цікаўнасцю. Дзеўка як дзеўка, і хлопец як хлопец. Але от пабраліся, аддзялілі іх, хатку сваяцтва скляпала, сталі жыць сабе, самі па сабе, няўломкі, старательны хлопец ён, і яна не так, як тая мурашка. З рання да вечара ў полі, ў хляве шчыруюць абое. Няўломкі ж. А от што выйшла. Пасеялі. Нізінка ў іх была, так вясной усё вымакла. Сена накасілі, дождж, пагніло. Зімой у нас каля ракі ночы вялікія і лучыны мало. Так дзело маладое, летам яна ўжо раджаць гатова. А часу няма, всё на бягу, ў разоры, і радзіла. Мёртвая. Як наканаваў хто, то адно, то другое. Як напасць якая. Не там, дык тут. Праўда, калі разабрацца, дык і самі там тут вінаватыя. Маладыя, невопытныя. Можа б і нічога ўсё, мала ў каго не бывае. Толькі ж яны да ўсяго папаліся і гарачыя. Як некаторыя ў нас у глінішчах. Падчапіў раптам Апейка. Барыс засмяяўся. Засмяялася яшчэ некалькі з тых, што глядзелі насустрач. Яна што не так на яго, ён на яе такая-сякая, а часам і з кулакамі. Яна вартая была яго, ён ёй слова, яна 2. Век на іх двары гвалт, як на Юравіцкім базары ў нядзелю. Зноў пайшоў смяшок. Апейка ж будзённа павёў далей. Чубіліся, не вытрывала яна, уцякла. Чалавек яе спачатку, няхай, можа і на лепшае, а потым жаль узяў. Ды і гонар мужчынскі, мабыць, загаварыў. Адно калі ты кідаеш, а калі цябе, это совсем другое.
Ае! Чула адгукнулася некалькі галасоў. Найбольш жанкі. Зашчымела ў Іванавым сэрцы, паспачуваў Апейка. А тут матка і бацька з угаворамі. Дзе то відано такое? Пазаві! Угаварылі. Селі на паром і цераз раку. Што там было, не чуў, не скажу, а толькі прывозяць яе. Важная прыехала. А ўсё-такі ўжо не крычыць. А пра яго і казаць не трэба. Цішэй вады. Абыходлівы не пазнаць. Людзям уже нудна стало, спектакля няма. Зімой ён на заработкі ў лес, вясной добра ўгнаіў, пасеяў пару, лета ўдалае, добра выспела ўсё, да збожжа сена добрае. Парадак стаў. Даўное то было. Задумаўся, пастражэў голас Апейкі. Як я яшчэ цялят не ганяў. Даўно ўжо абое пастарэлі. А жывуць усё разам. Жывуць не горай, як людзі. Всяляк, праўда, і цяпер часам бывае, загаворыць раптам гарачая кроў, а не чубяцца, як было, і не кідаюцца ў розныя бакі. Ведаюць. Жыццё пражыць, усяго пабачыць. Не трэба адразу. В адчай. Не разабраць было спачатку. Ці то разважаў проста, ці раю. Всякая гаспадарка цяжка зладжваецца. Не адразу, бывае, всё складна выходзіць. Трэба часам прыцерціся, як кажуць. Я то, што да сям'і, да 2 чалавек. А што казаць уже пра вялікую гаспадарку, пра калектыў? Ён памаўчаў, як бы даваў падумаць пра тое, што сказаў, ці збіраўся з думкамі. Вот тут я і хацеў бы сказаць, што думаю пра ваш калгас. Ён гаварыў па-ранейшаму будзённа, але ўжо вельмі сур'ёзна, значна. Вы можете сказаць, што позна. Аднак, я думаю, агледзецца з толкам не позна ніколі. Трэба разабрацца, высветліць усё. Трэба выясніць, што ж такое здарылася, у чым прычына, што так здарылася. Я згоден з тым, што сказаў таварыш Гайліс пра ўраджай і пра дысцыпліну. Я лічу, што таварыш Гайліс асабліва правільна сказаў, вялікая віна ва ўсім кіраўніцтва. У тым ліку і наша віна, што не паправілі ў час, не папярэдзілі. Мы з гэтай няўдачы зробім вывады. Мы паправім памылкі. Ён павёў вачыма па ўсіх, хто быў у прэзідыуме, як бы паказваючы, тое, пра што ён гаворыць, усе гатовы ўзяць на сябе. Чарнаштан глядзеў з-пад лба на стол. Выгляд быў такі, як бы яго гняла гэта віна найбольш, як на судзе падсудны. Гайліс таксама, здавалася, гатоў бы ўзяць сваю частку віны. Башлыкоў, падобна, віны за сабой не бачыў. Апейка нібы не заўважыў гэтага, кіўнуў у залу. От, прызнаём сваю віну. Але і вы павінны прызнаць свае. Ён, аднак, не стаў ушчучваць надта. Нашто перабіраць тое, што было? Яно і так добра вядома. Вінаваты усе. Лепш падумаць разам, як зрабіць, каб не было такога.
Вот я и хотел бы дать порады на будучае. Што трэба ўлічыць вам на будучае? Першае. Не карміць болей гультаёў і трутняў. Карміць толькі тых, хто дае карысць. Па долі той карысці, якую кожны дае. Хто больш, таму больш, хто менш, таму менш. А таму, хто бокі абіваў, дулю. Неспакойны гул ухваліў яго. Трэба паставіць добры ўлік. Всё лічыць, працу, прыбытак, палучку. Кожную капейку, кожны грам на ўлік. Усім, у каго рукі лішне доўгія па руках. Адным словам, кантроль ва ўсім, строгі кантроль. Калі не ўстановіце кантроль, усё прападзе. Ніякага добра не хопіць. От хітры, падумала Ганна. Гаворыць так, нібы яны яшчэ ў калгасе. Па-калгаснаму настрайвае. Заўважыла, прамова апейкі растрывожыла людзей. Ішоў гоман, чуліся воклічы. Але воклічы былі нейкія дзелавітыя. Папракалі, кармілі трутняў, разбазарвалі дабро. Хто рабіў, хто не рабіў, усё адно, кожнаму палачка. Хто урваў, той і спажыў. Якая тут ахвота старацца, карак гнуць? Всё ветрам пайшло. Калі Барыс устаў, гоман, воклічы пачалі хутка спадаць, ён дачакаўся поўнай цішыні, важна, як асаблівую падзею аб'явіў. А зараз выступіць сакратар райкома таварыш Башлыкоў. Вочы ўсіх, мноства вачэй, глядзелі толькі на яго. Перасталі дыміць у калідоры, падступілі да дзвярэй, сціснуліся так, што нельга было варухнуцца. Ганне сцінала дыханне. Бачачы, як глядзяць на яго, як чакаюць, што ён скажа, разумеючы, як цяжка будзе яму разбіць насцярожанасць, Ганна раптам пачала хвалявацца за яго. Яе не супакойвала тое, што ён, адзначыла сабе, трымаўся спакойна, упэўнена. І тон і выгляд яго паказвалі, што тое, аб чым ён павінен будзе сказаць, вельмі сур'ёзнае і нядобрае. І паставіцца да ўсяго гэтага трэба належна, сурова. Ён пачаў з міжнароднага становішча. Галоўная асаблівасць міжнароднага становішча СССР, сказаў ён, у тым, што Савецкі Саюз адзіная рабоча-сялянская дзяржава, з усіх бакоў акружаны капіталістычнымі дзяржавамі, якія вядуць раз'юшаную барацьбу з намі. З той жа строгасцю на твары, з жорсткімі складкамі каля рота, Башлыкоў стаў гнеўна расказваць пра разнастайныя злосныя ўчынкі і шкодніцтвы, якія арганізоўваюць капіталістычныя дзяржавы і іх паслугачы, для таго, каб сарваць будаўніцтва сацыялізма ў СССР. І нарэшце знішчыць Савецкі Саюз, адабраць заводы ад рабочых, ад сялян зямлю. В сваёй звярынай ненавісці да Савецкага Саюза, бачачы, што Савецкі Саюз не толькі не гіне, а ўсё ўзмацняецца, яны ўпарта выношваюць планы крывавай вайны супраць нас. І тон, якім усё гаварылася, і тое, што малявалася за словамі, асабліва пагрознае, адбяруць зямлю, пойдуць вайной, прынясуць знішчэнне, смерць,
Гэта моцна падзейнічала на ўсіх, хто слухаў. Цішыня была важкая, трывожная. «Вайна ў любы момант», — паказваў Башлыкоў, «гатова ўварвацца ў нашы гарады і сёлы, ў нашы хаты, паліць наша дабро, прымусіць туляцца па лясах нашых дзяцей, нашы сем'і. Вайна ўвесь час стаіць каля граніцы Савецкага Саюза. Вораг гатов выкарыстаць любую нашу слабасць, любы зручны момант. Гэта абавязвае нас быць увесь час напагатове, трымаць порах сухім, не дапускаць ніякай слабасці ў нашых радах». Ганна лавіла кожнае яго слова. Яго клопатнасць, трывога і яго гнеў хвалявалі Ганну, уводзілі яе ў свет, які яна не ведала. І які, аказваецца, так гразіўся ёй, усім людзям, і гэтым, і многім іншым на свеце, што жывуць бесклапотна, слепа. Яго хваляванне пра ўсё гэта і між усяго таксама ж і пра яе зноў непрыкметна і хораша збліжалі яе з ім, ядналі. Узрушаная, захопленая тым, што ён гаворыць, яна раз і другі дзівілася, як ён багата ведае, што робіцца на ўсім свеце. «Было за што паставіць над раёнам», — падумала з гонарам і неадступнай рэўнасцю. «Еш такія адукаваныя». Ёй падабалася дзіўна тое, што ён часам гаворыць не так, як іншыя, быццам незразумела па-вучонаму, да таго адукаваны, што дацягнуцца няпросто. Строгім, трывожным быў Башлыкоў тады, калі пачаў расказваць, што робіцца ў нашай краіне. «Унутры СССР бальшавіцкае наступленне», — адкрыта паведаміў ён, «ідзе ў няспыннай барацьбе з самымі рознымі варожымі сіламі, якія ўсімі спосабамі імкнуцца падарваць нашу краіну знутры». Незважаючы на тое, што бальшавіцкая партыя вядзе бой з ворагамі ўсіх масцей, гэтае супраціўленне не толькі не заціхае, а ўсё абвастраецца і стварае яшчэ большыя цяжкасці на нашым шляху. І калі мы ўсё ж дабіліся вялізных поспехаў у будаўніцтве сацыялізма, то гэта толькі гаворыць пра непераможную сілу Савецкага Саюза. Голас Башлыкова палагодняў, нават павесялеў, калі ён з захапленнем, многімі прыкладамі пачаў расказваць, як ператварае савецкую краіну індустрыялізацыя, што разгортваецца па плану пяцігодкі. Далёкія Магнітагорск, Челябінск, Харкаў раптам аказаліся быццам блізкімі сваякамі і памочнікамі іх глінішчаў, іх надзейнымі абаронцамі. Праўда, Ганна заўважыла, што тут увага да Башлыкова і яго ўплыў на людзей прыкметна паслабелі. Людзі варушыліся, у вачах паявілася нецікаўнасць, недавер'е, нібы казаў пра неабавязковае і пра такое, пра што можна варажыць па-рознаму. У гэты момант прамова Башлыкова страціла багата сваёй сілы. «Што мы маем у сельскай гаспадарцы?» Башлыкоў зрабіў паўзу, як бы даваў час падрыхтавацца да новага, вельмі важнага. У голасе яго былі трывога і цвёрдая мужнасць, калі ён пачаў расказваць, што наступленне ў вёсцы асабліва абвастрыла шалёнае супраціўленне варожых элементаў, якія, прадчуваючы сваю блізкую пагібель, не спыняюцца ні перад чым.
Тут Ганна адчула, як залу зноў працяла пільная насцярожаная цішыня. Усе зноў глядзелі на яго, чакалі. Па ўсёй краіне кулакі іх пасобнікі ў бессільнай злосці ідуць паўсямесна на адкрытыя выступленні. Паляць калгасныя пабудовы, дамы сельскіх актывістаў, страляюць з абрэзаў у селькораў. Яны думаюць, што гэтым звярыным тэрорам запалохаюць нас, сарвуць калектывізацыю. Голас Башлыкова набыў сілы. Башлыкоў заявіў цвёрда: дарэмна яны разлічваюць на гэта. Бальшавікі неспалахлівага дзясятка. Уладская барацьба яшчэ больш згуртоўвае нашы рады, рады бальшавікоў і перадавога сялянства. Сіла яго слоў, чула Ганна, была не так у саміх словах, як у тым, што было за гэтымі словамі, у тым пачуцці, з якім яны былі зліты. Заўсім адчувалася шчырая, непахісная пераконанасць, адданасць, якая прымушала прыціхаць недавер'е многіх, а Ганну проста звала, захапляла. Такога гарачага пераканання яна яшчэ не адчувала ні ў кого. Ад гэтага да ўсяго прымешваўся непатрэбны раўнівы сум. Па ўсёй краіне, загаварыў ён раўней, але ўсё з той жа пераконанасцю, нечуванымі тэмпамі разгортваецца масавая калектывізацыя. Па ўсяму Савецкаму Саюзу ёсць ужо не толькі такія раёны, дзе калектывізавана больш за 50%, але ёсць і раёны суцэльнай калектывізацыі. Такія раёны ёсць у Паволжы, на Кубані, на Украіне, у важнейшых зернавых раёнах СССР. Ёсць такія раёны і ў нас, у Беларусі. Напрыклад, Клімавіцкі раён. Ідзе справа да суцэльнай калектывізацыі і ў нас. Мы паставілі пытанне аб тым, каб і наш Юравіцкі раён уключылі ў вышэйшую групу па калектывізацыі, і ў ЦК падтрымалі нас. Мы ўзялі ударную бальшавіцкую задачу. Да вясны наступнага 1930 года калектывізаваць раён на ўсе 100%. Мы паставілі гэту задачу, і мы яе выканаем, нягледзячы ні на што. У пакоях у калідоры была цішыня. Быў момант, здалося, ціха панавала здрань цвення. Перасталі раптам дыміць цыгаркамі сапці побач. З павагай і раўніва Ганна адчула: гэты зробіць. Што захоча, зробіць, от сіла. У гэтым святле ўсім павінна быць ясна, якое значэнне надае райком таму, што адбылося у вашым калгасе. Гэта удар па ўсяму раёну. Таварыш Дубадзел правільна сказаў. Таму мы павінны прынцыпова ўскрыць прычыны, якія давялі да ўсяго гэтага. Тут таварышы, якія выступалі, называлі розныя прычыны, каб вытлумачыць тое, што здарылася. Чаму разваліўся калгас? Яны назвалі многа прычын, але не назвалі галоўнай. Галоўная прычына: не будзем заплюшчваць вочы, назовём рэчы сваімі імёнамі, сур'ёзная, палітычная. Калгас распаўся у выніку варожай дзейнасці. Калгас падарвалі яўнымі і скрытымі метадамі кулацкія элементы. Таму тое, што адбылося тут, райком разглядае як палітычную з'яву, якая патрабуе
палітычных вывадаў і мер, бязлітасных мер. Варожыя сілы ўсіх масцей дзейнічаюць шырокім фронтам. Яны дзейнічаюць у міжнародным маштабе і на ўнутраным фронте. Яны не грэбуюць нічым, каб падарваць нас. Яны шкодзяць нам і ў вялікіх дзяржаўных справах, і ў малых, у любым сяле, у любым калгасе. Класавы вораг дзейнічае, і мы таксама будзем дзейнічаць. Мы будзем безлітасна біць па ворагу і яго пасобніках, дзе б яны не вылезлі. У святле таго, што я сказаў, райком заклікае ўсіх калгаснікаў вёскі Глінішча вярнуцца ў калгас, аднавіць яго, ударыць па ворагу нашай аб'яднанай сілай калгасам. Ён сеў. Была цішыня. Хоць бы хто кашлянуў, хоць бы варухнуўся хто, была разгубленасць перад ім, перад сілай і праўдай, якую выставіў ён, і якую раптам адчулі так моцна. Потым Ганна заўважыла, як з калідора перасталі ціснуць, пачалі адступаць ад дзвярэй у цемру, заварушыліся ў пакоі, задымілі, хтосьці закашляў, схамянуўся, узняўся Барыс. Хто яшчэ хоча сказаць? Ён павёў галавой па класе, адводзілі позіркі, апускалі вочы, смалілі цыгаркі. Пачакаў. Ніхто не адгукаўся. Няма ахвотнікаў? Хваціць уже, заявіла важка цётка Маня. І так позно. Як бы чакалі гэтага, адразу нецярпліва падхапілі, па пакоі ў калідоры пайшло. Аге, развідняе уже скоро, дзень-унь. Пагаварылі уже. Сколькі ж гаварыць? Хваціць. Барыс нахіліўся да Башлыкова. Той нешта гаварыў яму. Ну, калі няма ахвотнікаў, сказаў Барыс, дак трэба прыняць рашэнне. Якое яшчэ рашэнне? Нацэлілася Гечыха. Зноў засмактала папяросіну, але вачэй не адвяла. У пакоі ўсе глядзелі на Барыса, чакалі. Ну, рашэнне што? Мы аднаўляем калгасы, все, которые выйшлі, вяртаемся назад і будем работать, як раней. Момант зноў была цішыня. Цішыня напружаная і насцярожаная. Позіркі то неспакойна бегалі па тварах бліжніх, што сядзелі за сталамі на сталах, то ўціналіся ў Барыса, у Башлыкова. А на што е то, канешне, запярэчыў хтосьці ззаду. Не трэба е таго, адгукнуўшся ўжо больш упэўнена голас. Не трэба, загуло па радах. Барыс стаў моцна стукаць далонню, пакуль не прыціхлі, як неадменнае заявіў зноў: трэба рашэнне. Е то обязательно. Абыцемся. Адрэзаў голасна, як бы з выклікам худы з кепачкай. Па пакоі адразу пайшло: паслухалі, і хваціць, хваціць. Устаў Башлыкоў. Упэўнена высіўся сярод гоману, чакаў, калі сціхнуць. Але гоман не сціхаў, нават памацнеў. Гаманілі, кідалі неспакойныя позіркі ўжо нібы на аднаго. Ён не зварухнуўся, пакуль не наступіла мёртвая цішыня. Таварышы,
Тут, відаць, некаторыя думаюць, што мы сабраліся сюды жартачкі жартаваць і хочуць сход наш ператварыць у вясёлую гаварыльню, у пустапарожнюю балбатню. Дык, каб не было сумнення, аб'яўляю. Мы прибыли сюды не для веселых забавок, не для пустой гаварыльні. И мы выступали, пераконвалі вас не для того, каб дазволіць некаторым, што таксама прыйшлі сюды со сваімі мэтамі, сарваць сход. Мы прибыли для того, каб зрабіць важную справу, паправіць становішча, у якім вы апынуліся, паправіць ваши неабдуманыя дзеянні, якія шкодзяць всяму раёну. Мы спадзяемся, што вы зразумелі вашу цяжкую памылку і выправіце яе. Я прапаную прыняць такое рашэнне. Мы, калгаснікі калгаса «Рассвет», усведамілі сваю памылку і аднагалосна рашылі аднавіць калгас, для чаго вяртаем у калгас усю абагуленую маёмасць і абязуемся працаваць па-бальшавіцку. Вось так. Ганна слухала яго з дваістым пачуццём павагі да смеласці, рашучасці яго і трывогі. Вельмі ж неасцярожна напралом лез ён, каб не раззлаваў людзей, не сапсаваў усё, без падходу, не знае нашых, не знае, нашы не любяць такого. Ты яшчэ цяпер, калі ўсё так пячэ. Яна павяла позіркам, твары былі недовольныя, зацятыя, вочы вострыя, злыя. Не падабалася, не ўхвалялі, але маўчалі. Рашучасць Башлыкова, яго моцная пагроза трывожылі, злавалі і стрымлівалі. Пагроза Башлыкова, не жартачкі, нядобрае, небяспечнае было маўчанне, і раптам прарвалася. А як я не хочу, сказаў той худы ў кепатцы, што тырчаў на відавоку, сказаў голасна, як бы нават задзірліва. У позірку ва ўскінутай з паголенымі вострымі сківіцамі галоўцы быў нібы выклік, вочы проста шалёныя адвагай, усмешачка з-пад вусоў. А ну, паспрабуй, не хочу, от ты не хочу. Чаго? Не зразумеў адразу Башлыкоў. Ці не чакаў такога? Глінішчанец з тым жа выклікам заявіў: вяртацца не хочу у калгас. Башлыкову не далі сказаць. Спачатку беражліва, а потым усё больш вольна, злосна рынулася. Няма такога права застаўляць. Я то так трэба, сілаю. Паспыталі ўжо, хватило. Не хочам, не вернемся. Няхай другія папрабуюць. А гек, которые не були, не, конечно, нам адным. Па чарзе. Дарэмна Барыс загадваў, стукаў што сілы па стале, не слухалі. Гаманілі, крычалі ў пакоях, у калідоры мужчынскія пракураныя, жаночыя прарэзлівыя, звонкія маладых, хрыпатыя старых. Усё шматгалоссе, сабранае з усяго сяла, гневалася, пагражала, клялося. Ганна глядзела на Башлыкова, што стаяў цярпліва побач з Барысам, і ад душы шкадавала яго. Нялёгка, мабуць, то яму бачыць
начальнику. Такое непаслушэнство. Яна быццам моўчкі супакойвала: не перажывай, глядзі спакойна. Чаго было чакаць іншага, калі людзям яшчэ так баліць? Няўжо ты не прачуваў гэта да сходу? Прачуваў, канешне, але ж трэба было паспрабаваць, бо і так пакідаць нельга было. У тую хвіліну яна асабліва ўсім сэрцам і розумам адчула, што і яго абавязак нелёгкі, цвёрды і яго хлеб. Адчула і праніклася спачуваннем да яго, як бы наблізіла яго да сябе, стала побач з ім. Толькі калі выказаліся, спатолілі нецярплівыя пачуцці, пачалі паволі аціхаць. Тут раздаваліся галасы, якія нельга інакш расцаніць як варожыя, як кулацкія антысавецкія заявы. Башлыков асабліва важка вымавіў апошнія словы. Кулацкія элементы, што прабраліся на сход, і іх падгалоскі, відаць за вярсту, паставілі сабе задачу сарваць сход, любымі метадамі не дапусціць аднаўлення калгаса. Але я заклікаю ўсіх сумленных жыхароў вёскі не паддавацца гэтай кулацкай і падкулачніцкай вылазцы, даць належны бальшавіцкі адпор і вярнуцца зноў на калгасныя рэйкі, аднавіць калгас. А калі хто не хоча, настойліва сказала, спыталася цётка Маня. Вам гаварылі ўжо, прамовіў Башлыкоў. Ён, адчула Ганна, траціў цярплівасць. Канчалася вытрымка. Выразна, з непрытоенай зласлівасцю ён аб'явіў: таму, хто не хоча вярнуцца ў калгас, трэба будзе вярнуць у калгас маёмасць. То чаму? Не так запытаў, як запярэчыў недовольны мужчынскі голас з задніх радоў. Яго адразу падтрымалі гоманам. Вы ведаеце. Башлыкоў і тонам гаворкі і выглядам паказваў, што не хоча гаварыць попусту. Ведаем, то ведаем, ды не разумеем. Уже сваім не распараджайся. І нашае уже не нашае. Башлыков адужаў гоман. Вы абагулілі яе. Яна належыць калгасу. Хтось запярэчыў: няма уже калгаса. Башлыкоў коротка, непахісна адрэзаў: гэта калгасная маёмасць. Калгасная. Хтосьці мацюкнуўся на ўвесь пакой. Гарачыя галасы прарэзаў нахабны свіст: не вернем, не аддадзім нашае. Башлыкоў не стрымаўся, паддаючыся агульнаму крыку, адужваючы яго, поўны гневу распарадзіўся: маёмасць усю неабходна вярнуць. Усе, хто не верне, будуць адказваць. Прыцягнем да строгай адказнасці. Яго пагроза падліла масла ў агонь. Засудзіце за нашае ж добрае. Арыштуеце? За што? За тое, што ўступалі? Усіх не арыштуюць! Крыкнуў нахабна са здзекам пярэдні з кепачкай. Башлыкоў, разгневаны непаслушэнствам, заўважыў гэты крык. Ледзь Барыс прыцішыў галас, Башлыкоў накінуўся на дзядзьку. Гэта варожы голас, кулацкі голас. Вы хто? Я свердзел, адказаў дзядзька.
У вусах затаілася ўсмешка. Это што, прозвішча? Башлыкоў прыціх, раптам страціў упэўненасць. Так імянуюць. Дзядзька адчуў увагу на сабе, яшчэ пасмялеў, як бы насміхаўся. Свердзел! Значыць, Свердзел? Празвалі так, памог Башлыкову Барыс. Прозвішча яго Чарняк з метро. Башлыкоў момант вагаўся. Непрыемная выйшла сітуацыя. Стараючыся паказаць сябе па-ранейшаму упэўненым, аб'явіў: «Я пазбаўляю вас голасу». Ганна пачырванела. На што гэта ён? Разгубіўся, зусім страціў разважнасць. Не трэба. Не так. Проста хацела сказаць яму. Так захацелася паправіць, памагчы. І так раптам адчула: малады, зялёны зусім і гарадскі, зусім не ведае нашых. Дзядзька азірнуўся, усе глядзелі на яго, чакалі. Ён раптам адкрыта засмяяўся проста ў твар Башлыкову. «Дык, можа, мне дадому можна? А то ж цярпення ўжо няма». Башлыкоў жорстка прыплюшчыў вочы. «Ідзіце! А пасмяецеся потым». Свердзел патаптаўся лапцямі, не пайшоў адразу. Спадабалася роля, паспрабаваў яшчэ. «Дак, можа, і другіх адпусціце, а то ж утаміліся ўсе, ідзіце!» Загадаў Гайлі Свердлу. Калі Свердзел выйшаў, стаў апейка. Паспрабаваў памагчы Башлыкову вывесці сход з тупіку. Загаварыў, што адразу цяжка ўсё рашыць, што ён і яго таварышы спадзяюцца, што калгаснікі абдумаюцца спакойна, разважліва і вернуцца ў калгас. Але і яго не хацелі слухаць. Падумалі ўжо, хваціць. Калі апейка, Башлыкоў і іншыя ішлі з класа, у калідоры дзядзькі і цёткі прыпыніліся, моўчкі прапусцілі іх. У парашчыным пакоі было чуваць, як яшчэ доўга сумна тупалі, шаргалі боты і лапці. У пакоі маўчалі, нібы слухалі гэты тупат і шарганне. Башлыкоў стаяў адасоблена ад іншых, засяроджаны, затоены, з невядомымі нядобрымі думкамі. Ён быў так паглыблены ў сябе, што не адразу зразумеў, што яму гаворыць Чарнаштан, які нясмела падышоў да яго. «Што? Я хачу пайсці ў туманы, у калгас», асцярожна паясніў былы старшыня калгаса. «Рахункавода могуць узяць, дык ці можна?» «Ідзіце, кім хочаце», Башлыкоў упершыню падняў позірк на Чарнаштана. Позірк быў цяжкі, не зычыў добра. «Толькі спачатку адчытаецеся за сваю дзейнасць камісіі з раёна». Ён павярнуўся, пашукаў вачыма па пакоі, важка пайшоў да Міканора і Гайліса. «А вам прыйдзецца растлумачыць гісторыю з калгасам «Рассвет» на бюро райкома». Ён прыслухаўся і раптам стаў хутка збірацца.
Ганна падрыхтавала яму і апейку перакусіць, попрасіла на хвіліну затрымацца. Апейка гатоў быў згадзіцца, прагаладаўся, але башлыкоў не прыпыніўся. За ім заспяшаўся і апейка. Другім разам попрасіў прабачэння, з лепшым настроем.